Ехаў дзедка на кірмаш. З ім на возе баба. Конік з выгляду дарма, ды цягнуў ён слаба. Меў не болей 2 гадоў, як суседзі кажуць. Баба ж тая 7 пудоў, сама меней важыць. Пад узгорак або ў гразь конь на сілу возьме. Стала баба памагаць, седзячы на возе. Што ж, каню 2 гадок. Дык яна забілы, ды нагамі ў перадок пхне, як мае сілы. «Кінь, дурная, бо зганю!» — дзед тут бабе кажа. «Ты паможаш так каню, як хваробе кашаль». «Ах ты, ёлупень стары!» — баба дзеда лае. «Стой жа тут хоць ты з гары, мне бяда малая». Потым гоп яна з калёс, села ля дарогі, а каня як чорт панёс. Дзе ўзяліся і ногі? Ва ўстановах часам ёсць вось такія ж бабы. Здаецца, і робяць яны штось, але справы слабы. Ды такая не ўцячэ. Скажам ёй нарэшце: «Мо бы з вас было б лягчэй? Паспрабуйце злезці».